Падчас гэтай вайны, панове, было знішчана палова насельніцтва Вялікага княства Літоўска. І вось старажытны горад Свіслач пасля вайны стаў проста невялічкім мястэчкам. І вось у Багуслава Радзівіла служыў такі шляхціч Незабытоўскі. І вось ён, падсабраўшы крышку грошай, і выкупіў у Радзівіла вось гэтае мястэчка Свіслач і стаў тут паўнаўласным уладаром. Вось у 1786 годзе Барбара Незабытоўская у Свіслачы будуе касцёл Хрыста Укрыжаванага і запрашае сюды манахаў і езуітаў. А пасля, пабудаваўшы касцёл, яна тут будуе яшчэ дзве уніяцкія царквы – Свята-Мікалаеўскую і царкву Успення. Але вось ні адзін з гэтых храмаў да нашых дзён не захаваўся. І вось мясцовыя жыхары, сабраўшы грошы, распачалі тут будаўніцтва новой православной церкви Святого Миколая. На пачатку 20-го стагоддзя, панове, Свіслач было даволі вялікім мястэчкам. Тут было 266 жылых пабудоў. А яшчэ тут было дзве царквы, касцёл, а таксама дзве сінагогі. Таксама было 40 крам. Уяўляеце, гэта быў цэлы гандлёвы цэнтр. А на рэчцы Свіслач знаходзілася прыстань, куды падыходзілі белыя параходы. І вось тут, панове, у гэтым школьным музеі ў Свіслачы захаваўся малюнак невядомага мастака, дзе намаляваў Свіслач тых гадоў. Вось так яна выглядала. А яшчэ, панове, тут у Свіслачскім музеі вось стаіць макет Свіслачскага замка. І вось на думку мясцовага краязнаўца Александра Дораша, Свіслачскі замак выглядаў менавіта так. Вось гэты дом, панове, у Свіслачы быў пабудаваны ў 1911 годзе. І жыў тут такі дзядзька Базыль Яцко. А пабудавалі гэты дом для Базыля ягоныя дзеці за падзяку, што ён вось усё жыццё працаваў і змог даць сваім дзецям добрую адукацыю. Два сыны вось Базыля Яцко сталі афіцэрамі рускай арміі, а ягоная дачка стала прафесарам медыцыны. І вось дзеці так аддзячылі свайго бацьку. І, дарэчы, гэты дом у Свіслачы унесены ў спіс помнікаў архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя.
Завтра, панове, 8 сакавіка. І ось ви, хлопці, повіншавалі своїх сябровок, своїх коханих со святом. Ні? Дик чого сидім? Берем свій мобільний телефон МТС і телефонуємо. З надиходячим святом віншуємо. Альбо можете послати смс-ку со щирим віншаванням. І компанія МТС доставить ваше смс до адресата. Ну ось, панове, тільки, здається, зустрілися, а вже час розвітуватися. Так усього розповістям про Свіслач і не поспів. Ну, нічого, дай Бог здоров'я, ось потепліє, буде весна чи літо, обов'язково сюди ще раз завітаємо. Ну, а поки що, панове, до зустрічі праз тиждень у новому місці. До побачення!